душа тобой живе, и у радости, и у смутку життё моё в Тебе, и у радости, и у смутку життё моё в Тебе. Твоя милость, добрый Пане, огорне целый свет. Хай стисне боль, тревога, и грех узникне след. Хай стихне боль, тревога, и грех узникне след. Про сердца свойго ласку грех наш Ты змый кривёй. Мой Єзу, Ты надея, о дай нам супокой. О Єзу, Ты надея, о дай нам супокой. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. I z duchem Twoim. Святая мша, у якой ми сьогодні удзельнічаем, будзе ахвяравана ў інтэнцыі святой памяці памерлых Вацлава, Паўла, Олега, памерлых сям'і Гайданович. Будзем давяраць іх Божай міласэрнасці, прасіць, каб добры Бог злітваўся над імі і дараваў ім ласку вечнага жыцця ў небе. На пачатку перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі і недасканаласці нашага жыцця, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Amen. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над намі. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Боже, Ты праз прыніжэнне Твайго Сына падняў падлае чалавецтва, а дары сваіх верных святою радасцю, і ўчыні, каб вызваленыя з няволі граху яны дасягнулі вечнага шчасця. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читання книги пророка Осії. Так каже Пан: «Поставили у Ізраїлі королёў, але не ад мяне. Поставили кіраўнікоў, і я не ведаў. Са срэбра свайго і золата свайго зрабілі для сябе ідалаў на згубу. Я адкідаю цельца твайго, Самарыя. Распаліўся гнеў мой на цябе. Дакуль яшчэ не змогуць ачысціцца сыны Ізраіля. Цельца зрабіў рамеснік, і ён не Бог, але разаб'ецца на кавалкі самарыйскі цялец. Яны пасеюць вецер, а пажнуць буру. Збожа без каласоў не дасць мукі, а калі нават і ўродзіць, чужынцы ўсё з'ядуць. Таму што Ефраім памножыў алтары для грэху, яны сталі для яго ахвярнікам граху. Я напісаў яму свае шматлікія законы, але яны палічылі іх чымсьці чужым.
Яны любяць ахвяры, рэжуць ахвярнае мяса і спажываюць, але пану не падабаецца гэта. Цяпер ён узгадае пра несправядлівасць іх і пакарае за іхнія грахі. Яны вернецца ў Егіпет. Гэта Слово Божае. Дякуємо Пану Богу. Ізраїль, сподівайся на Пана. Ізраїль, сподівайся на Пана. Бог наш у небесах чинить усё, что захоча. Ихние идолы — это сребра и золото, справа рук человечих. Израиль, сподівайся на Пана. Мають вусни, але не говорять, мають вочі, але не бачать, вуші мають, але не чують, мають нос, але не чувають паху. Ізраїль, сподівайся на Пана. Мають руки, але не докранаються, ноги мають, але не ходять. Тие, хто їх робить, приподобняться до їх, і усіх, хто во їх сподяється. Ізраїль, сподівайся на Пана. Ізраїль, сподівайся на Пана. Ён твоя допомога і оборона. Дом Аарона, сподівайся на Пана, бо ён твоя допомога і оборона. Ізраїль, сподівайся на Пана. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я добрий пастир, каже Пан, і ведаю своїх, а мої ведають мене. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. I z Duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Matwieja. Хвала Тобі, Пане. У той час привели до Езуса немого чалавека, апанаванага злым духам. І калі злы дух быў выгнаны, нямы пачаў гаварыць. І людзі казалі са здзіўленнем: ніколі не было такога ў Ізраілі. А фарысеі казалі: князем дэманаў ён выганяе злых духаў. Абходзіў Езус усе гарады і вёскі, навучаючы ў іхніх сінагогах, абвяшчаючы Евангелие валадарства і вылечваючы ўсялякую хваробу і ўсялякую немач. Убачыўшы натоўпы людзей, ён злітаваўся над імі, бо яны былі знясіленыя і пакінутыя, нібы авечкі, якія не маюць пастара. Тады ж ён кажа вучням сваім: жніво сапраўды вялікае, ды работнікаў мала. Таму маліце гаспадара жніва, каб выслаў работнікаў на жніво сваё. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Сядем на хвилинку. Дорогие братья и сестры, первое читание с книги пророка Осии. Поставили у Израиля королёў, але не ад мяне, поставили кіраўнікоў, і я не ведаў. Са срэбра свайго і злота зрабілі для сабе ідалаў на згубу. Я адкідаю цельца твайго Самарыя, распаліўся гнеў мой. Дорогие братья и сестры, гэтымі словамі Бог показывае, што не ўсё тое, што чалавек робіць у імя Бога, Богу падабаецца. І нават
калі гэтае дзеянне мае якісьці вобраз, падабенства, якойсьці рэлігійнай дзейнасці, гэта не заўсёды можа быць на хвалу Божую. Таму што далей, калі мы прачытаем, яны любяць ахвяры, рэжуць ахвярнае мяса і спажываюць, любяць ахвяры. Ахвяра складалася Богу, але Бог выразна кажа, што не падабаецца яму такая ахвяра. Мае дарагія, у чым тут галоўная думка? Менавіта ў тым, што кожнае дзеянне, якое робіцца ў імя Бога, можа мець таксама іншую мэту. Я памятаю, некалі была такая дзіўная сітуацыя. У адной з мясцовасцей быў чалавек, досыць такі, скажам, багаты, і заўсёды зарганізоўваў урачыстасць. У вёсцы адпраўлялася святая мша. І яго запрашалі на гэтую урачыстасць. Якісьці парадак існаваў так. І ён чуў сябе там вельмі важным, ты чалавек. Ён разумеў, што гэта яго урачыстасць. Хоць яна была у імя якогасьці святога, на хвалу Божую нібыта. Але ўсе бачылі, ўсе разумелі, што гэта яго празднік, яго свята. І аднойчы так сталася, што была такая сітуацыя, што ксяндза пробашча не было, быў другі ксёндз, і ён пакіраваў крыху іначай. І гэты чалавек адразу пачуўся пакрыўджаным і сказаў: не буду нічога рабіць. І была урачыстасць, напэўна, касцёльная, напэўна, Божая, але не такая прыгожая. Зусім іначай усё гэта выглядала. І адразу з'явілася пытанне, навошта ты, чалавек, гэта робіш? Навошта ты, чалавек, гэта робіш? Мае дарагія, можна касцёл пабудаваць, можна ахвяры складаць, можна рабіць урачыстасці, пампезнай, важнай. Але заўсёды мы павінны памятаць, ва ўсім гэтым павінен быць на першым месцы Бог. Дзеля чаго? Разумееце, вельмі вялікая спакуса знайсці ў гэтым сваю веліч. Вельмі вялікая спакуса паставіць пасярэдзіне самого сябе. Заўважце, мае дарагія, простыя рэчы, якіясьці. Часам маліцца так, каб усе видзелі. Маё месца ў касцёле. Упасі Божа, каб хто заняў. Паверце, бо гэта я. Разумееце, яно вельмі асабістае гэта. Гэта пытанне вельмі асабістае. Але кожны гэта павінен прыкласці да свайго жыцця і запытаць сябе, ці насамрэч Бог тут на першым месцы. Ці тое, што я раблю, насамрэч гэта ў імя Бога. Ці ў гэтым няма маёй хвалы. Бо гэта часам дзіўна выглядае, праўда. Калі прыходзіць, не ведаю, бабця і расказвае, што унучкі ўсе да касцёла ходзяць, і праўнучкі, і добра, гэта ж я іх научыла. Гэта каб не я, то, о, дзеці цяпер нікуды не гуляюць. Я іх вот так трымаю, пане. Разумееце? І гдзесь тут гэта чуваць, і адразу гэта пытанне,
ці Пан Бог не скажа, што не патрэбныя мне такія ахвяры. Таму варта часам гэтую думку прыкласці да свайго жыцця. Ці тое, што я раблю ў імя Бога, я раблю на хвалу Божую. Ці сярод гэтага часам гдзесьці не зацясалася мая ўласная хвала і мае ўласныя амбіцыі. Аман. Праз Езуса, які абвяшчае Евангелие валадарства і вылечвае усялякія хваробы і немачу, знясём да Бога Айца нашыя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб у свеце ён быў знакам перамогі Хрыста над злом. Цябе просім. Молімся в спакой у нашай краіне і ва ўсім свеце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб яны жылі ва ўзаемнай пашане і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб новых святарскіх пакліканнях, каб гаспадар паслаў работнікаў на жніво сваё. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых, за памерлага Вацлава, Паўла, Олега, памерлых сям'і Гайданович, каб добры Бог дазволіў ім цешыцца паўнатою збаўлення. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб мы адчувалі любоў, міласэрнасць Пана Езуса ў нашым жыцці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа шчодры і міласэрны, ласкава прымі нашыя пакорныя просьбы і захавай нас ад усялякага зла. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Нашыя дары прыймі, о Божа, што складаем на алтар Табе. З верай і надзеяй, Пане, просім, а дары любов'ю хай душа Табой жыве. З верай і надзеяй, Пане, просім, а дары любов'ю хай душа Табой жыве. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Божа наш Ойче, няхай нас ачысціць ахвяра, якую мы Табе складаем, і няхай з дня ў дзень вядзе нас да жыцця, што чакае нас у небе, праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі. І з Духом Тваім Угору сэрцы. узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойче, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Мы з удзячнай любоўю ўслаўляем Яго смерць, жывой вераю вызнаём Яго з мёртвых паўстання і з моцнай надзеяй чакаем Яго прыйсця ў славе. Таму з анёламі і ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Хосанна на вышынях, благословёны той, хто приходить у ім'я Пана. Хосанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вызнаем Твое ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе, пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканал яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. Дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча, усемагутны ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Атрымалі мы Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: «Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твое, прыйдзі валадарства Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога». Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Бо Твое валадарство і моц і хвала навеки. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоей волі дарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш навекі вечныя. Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з Духом Твоїм. Перадайце ближняму знак спакою. Супакой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Крошечці хліба Ти єсть, Пане, укритий великий Ти, Пане, і праз веки до нас приходиш, каб дать себе у ахвяры нам. Твоя кров, кропельках вина, якую
Открий мої очі, каб бачить Єзуса, Його полюбив я, ближе стать имкнуся. Открий мої вуші, каб мог Його слухать. Открый мое сердце, познать дай Иисуса. Молимся, умацаваныя такими великими дарами, просим Тебе, Пане, учини, каб мы атрымалі збавенныя ласки и няспынна Тебе прославляли праз Христа, Пана нашага. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите у спокоя Христа. Дякуем Пану Богу. Что за гэты день зрабілі, перагледь наш Божа милы, умацуй святыя чыны и прабач усе правины. Калі дрема супокоить и во сне дай быть с тобою, пошли телу обновление, а сумлению очищение. Безупинно твое вока, бачить близко и далеко, ласки, хто твоей чакае, тым даецца моц святая. Барани нас ад напасти, прогони пустые страсти, под своею ми опекой, верный сторож человека. Под своею ми опекой, верный сторож человека. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай будзе праслаўлёны найсвятейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Христа. Нехай будзе праслаўлёны найсвятейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Христа. Нехай будзе праслаўлёны найсвятейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Христа. Цяпер і заўсёды і навекі вечныя. Амен. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, будь нам абаронаю супраць спакусаў і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен.